2011 год у краіне быў абвешчаны годам прадпрымальнасці. Таму традыцыйны веснавы дзень адчыненых дзвярэй бібліятэкі прайшоў пад дэвізам пад знакам ініцыятыўнасці, эфектыўнасці і якасці. Наведвальнікам былі прадстаўлены навінкі кніг і перыядычных выданняў у дапамогу дасягненню мэтаў года прадпрымальнасці, літаратура пра работу лепшых прадпрыемстваў рэспублікі і вобласці. Выставачныя блокі прысвячаліся і іншым асноўным тэмам 2011 года: 70-годдзе абароны Магілёва ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, 50-годдзе першага палёту чалавека ў космас. Шырока былі прадстаўлены лепшыя кнігі і папулярныя аўтары апошняга дзесяцігоддзя, кнігі-юбіляры, лепшыя электронныя выданні для дзяцей, электронныя дыскі ў дапамогу арганізацыі вольнага часу, аўдыякнігі, а таксама кнігі з аўтографамі паэтаў і пісьменнікаў. Бібліятэку наведалі больш за 1000 чалавек, 117 з іх запісаліся ўпершыню. Да 70-годдзя абароны Магілёва ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў у ліпені 1941 года у рамках праекта па арганізацыі бібліятэчных фотаэкспазіцый на краязнаўчым матэрыяле адбылася прэзентацыя фотаэкспазіцыі «Дні і ночы мужнасці. 70 год абароны Магілёва». Да прэзентацыі аддзелам беларускай і краязнаўчай літаратуры прапанавалася выстава «Рубеж мужнасці і славы» і інфармацыйная гадзіна «Абарона Магілёва ў святле новых дакументальных крыніц». Да памятнай даты 70-годдзя абароны Магілёва супрацоўнікі сектара замежнай літаратуры ініцыіравалі конкурс сярод моладзі на лепшае сачыненне на англійскай мове «Всю жизнь он помнил это поле. Могилев в жизни Константина Симонова». На конкурс было прадстаўлена больш за 30 сачыненняў на тэму гераізму людзей падчас абароны горада Магілёва на Буйніцкім полі з 3 па 26 ліпеня 1941 года і ролі гэтага змагання ў жыцці і творчасці пісьменніка Константина Михайловича Симонова. Абвяшчэнне вынікаў і ўзнагароды пераможцаў адбыліся ў рамках урачыстых мерапрыемстваў да Дня бібліятэк 15 верасня. Бібліятэка прыняла ўдзел у міжнародных штогадовых сіманаўскіх чытаннях. Супрацоўнікі агульнай чытальнай залы правялі тэматычны вечар «Певец величия народного подвига». Пранікнёны аповед вядучай суправаджаўся кадрамі ваеннай хронікі і музычнымі кліпамі. Цікавасць у прысутных выклікаў адкрыты прагляд, які прадстаўляў выданні твораў Сіманава розных гадоў, матэрыялы аб яго жыцці і творчасці. Аддзелы перыядычных выданняў і інфармацыйных рэсурсаў да 70-годдзя абароны Магілёва і пачатку Вялікай Айчыннай вайны правялі літаратурна-музычныя вечарыны з мультымедыйнымі прэзентацыямі. Даўным-даўно была вайна для навучэнцаў Магілёўскага дзяржаўнага архітэктурна-будаўнічага каледжа і вайной аборваныя строкі для ваеннаслужачых воінскай часці 55-23. 2011 год – год 25-годдзя сумнай даты – аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Да гэтай даты аддзел мастацтваў ініцыіраваў сустрэчу з мастаком і паэтам Пятром Печаньковым. У рамках сустрэчы дэманстравалася карціна мастака «Дамоклава ластаўка». Асноўная мэта інтэрнэт-праекта «Пад чарнобыльскім пеплам», распрацаванага аддзелам інфармацыйных рэсурсаў, даць прадстаўленне наведвальнікам аб маштабах аварыі на АЭС, аб подзвігаў ліквідатараў, ураджэнцаў Магілёўшчыны і намаганнях дзяржавы па пераадоленні наступстваў аварыі. Інтэрнэт-праект, размешчаны на сайце бібліятэкі, наведалі звыш 4000 віртуальных карыстальнікаў. Папулярызацыі бібліятэкі, кнігі і чытання ў грамадстве садзейнічала работа аддзелаў па мэтавых бібліятэчных праграмах. Першы год працавала агульнабібліятэчная праграма «Чытаем па-беларуску», накіраваная на папулярызацыю беларускай мовы і літаратуры. Для абласной бібліятэкі было закуплена больш сацыяльна значнай літаратуры. Павялічылася колькасць беларускамоўных выданняў у фондзе. Агульны працэнт камплектавання ад сумы бюджэтнага фінансавання бібліятэкі склаў 19,5%. Для параўнання ў 2010 годзе 11,7%. Аддзелам маркетынгу распрацаваны і выдадзены метадычныя рэкамендацыі бібліятэкам вобласці ў дапамогу рабоце па папулярызацыі беларускай мовы сярод дзяцей і падлеткаў, родная мова, крыніца нацыянальнай самасвядомасці. Ад бібліятэк вобласці на 19-й рэспубліканскі конкурс «Бібліятэка асяродак нацыянальнай культуры» было прадстаўлена 8 бібліятэк.
5 з іх з'явіліся пераможцамі. У тым ліку ў намінацыі за навацыі ў галіне бібліятэчнай справы першае месца атрымала Магілёўская абласная бібліятэка. 120-годдзе Максіма Богдановича адзначана паэтычным вечарам «Паэт святла, красы, любові». Літаратурную кампазіцыю суправаджала мультымедыйная прэзентацыя, у якой, акрамя фотадакументаў аб жыцці і творчасці Богдановича, былі прадстаўлены жывапісныя і графічныя работы мастакоў, створаныя па матывах твораў паэта. Прагучалі песні беларускіх кампазітараў на словы Максіма Богдановича ў выкананні студэнтак Магілёўскага філіяла Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Паэт Віктар Кунцевіч, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, прачытаў свае вершы, прысвечаныя Богдановичу. Аддзел інфармацыйных рэсурсаў на сайце бібліятэкі размясціў віртуальную выставу «Святло паэзіі Максіма Богдановича». У рамках пысінскіх чытанняў у вайсковай часці нумар 5523 адбылася прэзентацыя электроннага фотоальбома паэта Аляксея Пысіна «Жыццё маё». Традыцыйна прапагандзе беларускай кнігі прысвячалася ўрачыстае адкрыццё тыдня дзіцячай і юнацкай кнігі «Храм яе вялікасці кнігі». Распачаў тыдзень ранішнік «Родная мова, бясцэнная спадчына». Дзеці ўдзельнічалі ў конкурсах і гульнях. Лепшы знаўца беларускай казкі, не проста ў словы я гуляю, на роднай мове размаўляю. Адбылося ўшанаванне лепшых чытачоў аддзела абслугоўвання малодшых школьнікаў. Дзецям уручаны дыпломы і падарункі па розных намінацыях. Госць свята, пісьменнік, журналіст, перакладчык, адзін з рэдактараў часопіса «Бярозка» Артём Кавалеўскі распавёў прысутным аб навінках беларускага дзіцячага друку і прэзентаваў сваю кнігу «Мой сябра анёлак». Завяршылася мерапрыемства праглядам мультфільма. Прыцягненню ўвагі да айчыннага мастацтва садзейнічаў праект «Бібліятэчная плошча мастацтваў». У яго рамках аднавіў сваю дзейнасць мастацкі салон «Муза» пры аддзеле мастацтваў. Сумесна з выкладчыкамі і студэнтамі Магілёўскага філіяла Беларускай акадэміі музыкі праведзены 3 лекцыі-канцэрты. Аматараў музыкі сабіралі музычныя вечары, прысвечаныя 200-годдзю з дня нараджэння Ферэнца Ліста і 120-годдзю з дня нараджэння Сергея Пракоф'ева. На традыцыйныя снежаньскія сустрэчы завітаў любімец публікі, акцёр Магілёўскага аблдрамтэатра Васіль Мікалаевіч Галец. Добрым падмуркам для выхавання і далучэння да бібліятэкі моладзі з'явіўся распрацаваны агульнай чытальнай залай праект «Библиотека и нравственное воспитание в контексте православных традиций». Уроки духовности и православных ведов, духовность – ключ к воспитанию человека будущего, шаг к духовным знаниям, служение народу с верой и добром проводились для студэнцкай моладзі на основе выданняў беларускага экзархата и были скіраваны на повышение интересу да православной культуры, духовных и моральных каштоўнасцей. Мерапрыемствы праграмы абанементнага аддзела «Помніць сердце, где корни родные» былі скіраваны на патрыятычнае і грамадзянскае выхаванне вучняў сярэдняй школы нумар 25. Фарміраванню ў дзяцей і падлеткаў прававых ведаў садзейнічаў праект аддзела інфармацыйных рэсурсаў «Восхождение по ступенькам права». Для навучэнцаў бібліятэчнага каледжа праведзены урокі практыкумы, прававая інфармацыя для каждого, выучим закон вместе, гадзіны інфармацыі «Правовый лабиринт», организованы выставы-прогляды «Права ребенка в современном мире», «Молодежь в зеркале закона». Праграма аддзела перыёдыкі «Экалогія, чалавек, грамадства» сабірала ў бібліятэцы і за яе межамі вучняў 2 і 11 сярэдніх школ на экалагічныя урокі, хімія для жизни, среди трав и цветов родного края, экалагічную гадзіну «Белавежа. Наша гордасць». Аддзел абслугоўвання старэйшых школьнікаў працаваў пад дэвізам «Пазнаём свет праз кнігу». Сярод асноўных накірункаў выхаванне ў падлеткаў пашаны да спадчыны свайго народа, яго каранёў, культуры і побыту. У мэтах прапаганды здаровага ладу жыцця ў аддзеле ладзіліся сустрэчы з удзелам псіхолага. Прайшлі гадзіна разважанняў «Герой нашего времени», «Кто он» і размова аб мужчынскім этыкеце «Ты і твои сверстнікі». Спадзяёмся, што ўсе намаганні супрацоўнікаў бібліятэкі ў 2011 годзе спрыялі прыцягненню наведвальнікаў да знаёмства з літаратурнай творчасцю беларускіх паэтаў і пісьменнікаў, садзейнічалі развіццю цікаўнасці да гісторыі Беларусі і горада Магілёва.
Фарміраванню станоўчага іміджа абласной бібліятэкі садзейнічала патрэбнасць зрабіць даступнай для калег і грамадскасці 75гадовую гісторыю бібліятэкі. Таму напярэдадні Дня бібліятэк Беларусі 14 верасня 2011 года адбылося ўрачыстае адкрыццё музейнага пакоя гісторыі кнігі і бібліятэкі. У рабоце над музейным пакоем былі выкарыстаны кнігі загадаў бібліятэкі, пачынаючы з 5 студзеня 1935 года, матэрыялы архіваў Беларусі, успаміны ветэранаў бібліятэкі. Экспазіцыя пакою адлюстроўвае перыяд гісторыі бібліятэкі з 1935 па 2011 год у наступных тэматычных блоках. Бібліятэка з пачатку заснавання, кіраўнікі бібліятэкі, рэдкія кнігі і перыядычнае выданне, краязнаўчае выданне, бібліятэка ў гады Вялікай айчыннай вайны, спецфонд «Забароненая літаратура», метадычная праца «Мінулая і сучаснасць» і іншае. Зараз музейны пакой – гэта культурна-адукацыйны цэнтр, дзе праводзяцца метадычныя семінары для бібліятэкараў вобласці, экскурсіі, музейныя урокі для студэнтаў бібліятэчнай прафесіі і культурна-асветніцкіх устаноў адукацыі. Для прадстаўнікоў навучальных устаноў горада, ветэранаў труда абласной бібліятэкі і бібліятэчнага каледжа, бібліятэкараў вобласці праведзена больш за 30 экскурсій, у час якіх музейны пакой наведалі звыш 500 чалавек. У сувязі з абвяшчэннем у Рэспубліцы Беларусь 2012 года годам кнігі, праца па папулярызацыі музейнага пакоя гісторыі кнігі і абласной бібліятэкі прадоўжыцца ў рамках распрацаванага бібліятэчнага праекта «У сугуччы мінулага з сучасным». Спадзяёмся, што ўсё зробленае і задуманае супрацоўнікамі абласной бібліятэкі будзе спрыяць павышэнню ролі кнігі ў грамадстве, выхаванню моладзі любові да мастацкага слова, развіццю айчыннай літаратуры. Абвешчаны год кнігі – вельмі важны крок да таго, каб кожны чалавек валодаў пэўным узроўнем эрудыцыі, граматнасці, станавіўся адукаваным спецыялістам.